Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ, я Леся Ушакова. У эфір навіны час мясцовы сёння ў выпуску. Дзень усенароднай памяці. 22 чэрвеня спаўняецца 80 гадоў з пачатку Вялікай Айчыннай вайны. Якія прафесіі сёння ў трэндзе і які конкурс на асобныя спецыяльнасці? Маладзечынскі дзяржаўны каледж працягвае прыём дакументаў. Майстэрства і ўдача ў Маладзечынскім раёне адбыўся этап конкурсу «Лесаруб-2021». 22 чэрвеня ў Беларусі дзень усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны. У гэты дзень у краіне ўспамінаюць тых, хто цаной свайго жыцця абараняў радзіму, усіх загінулых і закатаваных у няволі, усіх памерлых у тыле ад голаду і нягод. Па ўсёй рэспубліцы праходзяць мерапрыемствы, прысвечаныя жалобнай даце і памяці ахвяр вайны. У гэтым годзе спаўняецца 80 гадоў з дня пачатку Вялікай Айчыннай. На досведку 22 чэрвеня 1941 года фашысцкая Германія, парушыўшы дагавор аб ненападзе, пачала вайну супраць Савецкага Саюза. Пачалася рэалізацыя плана «Барбароса», згодна з якім нямецкае ваеннае кіраўніцтва разлічвала правесці вокамгненную вайну і адным ударам разграміць Савецкі Саюз. Першы удар на сябе прыняла наша краіна. Войскі Заходняга фронту вялі цяжкія абарончыя баі ў Беларусі. Байцы Чырвонай арміі засведчылі мужнасць і самаадданасць, што прывяло да поўнага крушэння плана Маланкавай вайны. 22 чэрвеня ў 12:00 Маладзечынскі раён далучыцца да ўсебеларускай хвіліны маўчання, прысвечанай дню усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны. Я ў рабочае пайду. Маладзечынскі дзяржаўны каледж працягвае прыём дакументаў для навучання выпускнікоў розных гадоў. Які прафесіі сёння ў трэндзе і які конкурс на асобныя спецыяльнасці ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Пакуль выпускнікі спяшаюцца на чарговыя іспыты па цэнтралізаванаму тэставанню, а студэнты здаюць сесіі і абараняюць дыпломныя работы, у Маладзечынскім дзяржаўным каледжы ўжо з 15 чэрвеня ідзе прыём дакументаў ад патэнцыяльных навучэнцаў, якія будуць атрымліваць прафесійна-тэхнічную адукацыю. З 20 ліпеня тут таксама пачнуць працаваць з тымі, хто выберэ спецыяльнасці, што можна набыць на сярэдняспецыяльнай форме навучання. Сёлета спіс прафесій для ўчарашніх 9-класнікаў папоўніўся і новымі. В этом году мы открыли новую специальность монтажник каркасно-обшивных конструкций сухого строительства. Это строительное отделение. Также у нас еще открыта новая специальность. Это слесарь по обслуживанию и ремонту газоиспользующего оборудования. Почему мы открыли эти специальности? Потому что это востребованные специальности. По заказу наших предприятий они открыты. И они пользуются популярностью у наших абітурыентаў. Летась самы высокі конкурс быў на спецыяльнасцях повар-афіцыянт, пекар-кандытар і швачка-цырульнік. Зразумела, што год на год не прыходзіцца. Але любы наймальнік ацэніць тое, што ў дыпломах выпускнікоў каледжа будзе ўказана не адна, а 2, 3, а то і 4 кваліфікацыі. Таму асаблівых праблем з размеркаваннем у адміністрацыі установы не ўзнікае. Усе спецыяльнасці сёння запатрабаваны на рынку працы, хоць у дзяржаўных арганізацыях, хоць у прыватных. Также у нас набирается группа на базе специального образования. Также мы принимаем детей-инвалидов на обучение. Если они не имеют ограничений по здоровью, то вполне могут у нас обучаться. На базе специального образования у нас организована группа, которая состоит из 12 человек. И это дети из всей Минской области приезжают к нам на обучение. Вось ужо другі год каледж прымае абітурыентаў, якія выбралі што-небудзь са спецыяльнасцю прафесійна-тэхнічнай адукацыі толькі пасля заканчэння 9 класаў. За 3 гады юнакі і дзяўчаты атрымаюць і атэстат аб сярэдняй адукацыі, і канкрэтную прафесію. А там варыянтаў шмат. Падаць дакументы ў інстытуты, універсітэты, адпрацаваць належны тэрмін і адкрыць уласную справу, удасканальваць майстэрства на розных курсах і семінарах і стаць кіраўніком пэўнага звена на прадпрыемстве. Кожны можа зрабіць менавіта свой выбар. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Час выбраў нас. Такім дэвізам будуць аб'яднаны юнакі і дзяўчаты ў бліжэйшыя дні. Тыдзень моладзі стартаваў у Беларусі 21 чэрвеня. Па ўсёй рэспубліцы запланаваны шэраг мерапрыемстваў, якія стануць добрай нагодай для маладога пакалення праявіць свае таленты. Кожны дзень тыдня тэматычны і напоўнены яркімі і маштабнымі падзеямі. Асабліва шырока прадстаўлены грамадзянска-патрыятычны накірунак. У дзень 80-годдзя пачатку Вялікай Айчыннай вайны беларуская моладзь падчас мерапрыемстваў рэспубліканскага патрыятычнага праекта «Памяць сэрца» у
шануе памяць загінулых. 22 чэрвеня ў розных кутках Беларусі актыўныя юнакі і дзяўчаты складуць кветкі да помнікаў і мемарыялаў, запаляць лампадкі. У рамках тыдня адбудуцца моладзевыя чэлленджы, пройдуць адкрытыя дыялогі, стартуюць шматлікія акцыі і праекты, у тым ліку ў онлайн-фармаце. А 26 чэрвеня актывісты Маладзечыншчыны прымуць удзел у абласным туры фестывалю конкурсу творчасці «Агонь моладзевых талентаў». Мэта мерапрыемства – адабраць удзельнікаў пляцовак міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску, паведамілі нашаму тэлеканалу ў Маладзечынскім райкаме БРСМ. Разумеючы з паўслова, адначасова адпачыць і вывучыць замежную мову. Такой магчымасцю карыстаюцца старшакласнікі Мінскай вобласці. На базе санаторнай школы-інтэрнат дзейнічае лінгвістычны лагер. На занятках пабывала наша здымачная група. Аздараўленчы лагер пад назвай «Смарт-кэмп», што ў перакладзе азначае «разумны лагер», дзейнічае на базе санаторнай школы-інтэрнат 7 год запар. Яго наведвальнікі – актыўныя здольныя юнакі і дзяўчаты, вучні 8-11 класаў, якія больш за іншыя заняткі цікавяцца замежнай мовай. Яны удзельнікі пераможцы рэспубліканскіх олимпиад. За неделю, когда я в лагере, я встретила много хороших людей, повстречала новых друзей, и я этому очень рада. Я надеюсь, что свяжу свою будущую карьеру с языком, поскольку это у меня хорошо получается. Нестандартныя падыходы да навучання, займальныя тэматычныя заняткі, актыўныя гульні, вясёлыя спаборніцтвы дазваляюць знайсці вучням і настаўнікам агульную мову. Павысіць узровень ведаў у лагер прыехалі 45 дзяцей з розных куточкаў цэнтральнага рэгіёна – Салігорска, Дзяржынска, Клецка і іншых гарадоў. Зараз яны займаюцца ў 3 групах. Адна вывучае нямецкую мову, а 2 астатнія – англійскую. В школе мне просто очень легко давался английский язык, и потом моя учительница предложила мне поучаствовать в олимпиадах, в конференциях, но затянуло. Мне очень понравилось, что я могу и говорить и по-русски, и по-английски, могу найти друзей за границей и общаться с ними, узнавать что-то новое о других странах, о других людях и познавать мир, просто зная английский язык. Я собираюсь стать программистом. И, конечно, для этого нужен английский язык. Когда еще нет большого перерыва летнего, а они 18 дней окунаются в такую интенсивную языковую практику, то, конечно, это очень большая отдача от таких занятий. Я думаю, что здесь им многое дадут. И я знаю, что это так, потому что есть дети, которые уже не первый год у нас. И они знают, зачем они едут. 3 гадзіны ў дзень выхаванцы заняты непасрэдна вывучэннем мовы. У гэты час уваходзяць і онлайн-заняткі з міжнародным экспертам са Стамбула. Але астатні час дзеці таксама бавяць з карысцю. Яны займаюцца творчасцю, спортам, танцамі і спевамі на замежнай мове. У нас хороший дружный коллектив. У нас расставлены кадры так, что мы просто великолепно или хорошо работаем по каждому направлению. Например, там эстрадная студия «Соль», огнеборец, творческая мастерская, ну и так далее. Ну, все то, что касается оздоровительной направленности, бассейн, лечебная физическая культура, тренажерный зал. Это все нравится детям. У школе працуюць камп'ютарны і лінгафонны кабінеты. Таксама можна наведваць бібліятэку, дзе знаходзіцца больш за 250 асобнікаў кніг і часопісаў на замежных мовах, а таксама фільмы і гульні. Выданні прадаставіла нямецкае пасольства і амбасада Злучаных Штатаў Амерыкі. Заняткі праводзяць педагогі з санаторнай школы-інтэрнат, з гімназіі нумар 6 і 10, а таксама педагогі-волонтёры. Уровень языка у них достаточно высокий. Но тут самое главное, что у них очень большая мотивация. И я вижу, потому как они участвуют, что им это все интересно. Они очень хотят говорить на английском, они очень хотят уехать учиться куда-нибудь, они хотят общаться. И это очень радует меня как педагога. И поэтому для меня это большое удовольствие здесь быть. И я это делаю уже не первый год, как волонтер-преподаватель. И если меня еще пригласят, то обязательно приду. Я преподаю английский уже очень долго и считаю, что самый эффективный способ – это через игры, потому что во время игр дети развивают не только навыки говорения, но также они развивают такие навыки, как public speaking или problem solving, когда они решают проблемы, работают в командах. Змена доўжыцца 18 дзён. Наперадзе яшчэ шмат новых ведаў, цікавых падзей, захапляльных экскурсій, майстар-класаў і трэнінгаў.
Канікулы не час для сумных урокаў. Гэта час для адпачынку і весялосці, для жывой мовы. А таму менавіта нестандартная займальная форма заняткаў дазволіць прыкметна палепшыць навыкі зносін, упэўнены педагогі. Алеся Ушакова, Алексей Андрыёўскі, МКТБ. Майстэрства і ўдача. На днях адбыўся раённы этап конкурсу «Лесаруб-2021». Спаборніцтвы традыцыйныя праходзяць апошнім часам штогод, а пераможцы потым прадстаўляюць маладзечанскі лясгас на абласным туры. Тэму працягне Алла Маркелова. 6 команд па кожнай з мясцовых лясніцтваў і адна з маладзечанскага лесапункта прынялі сёлета ўдзел у турніры. Першы этап спаборніцтваў валка дрэва. Проста спілаваць яго – гэта заданне занадта лёгкае для леснікоў. А вось пакласці сасну дакладна вызначанае суддзямі месца, вытрымаць зацверджаны вугал і памеры запілаў і пастарацца па часе выканаць заданне якасна і хутка – такая практыка напрацоўваецца не за дзень, зразумела. Оцениваю результат свой на 4 с минусом. Как бы могло быть, конечно, лучше, но бывало и хуже. Так что причин для расстройства я не вижу. Ну, повлияла плотность насаждений, что слишком густо деревья и трудновато прицелить, там помешали боковые ветви. А так, параметры спиливания отличные, я доволен. Няправільны адход ад дрэва, заводка пілы, няпоўны рыштунак, невыкананне правіл аховы працы і асабістай бяспекі суддзі маглі здымаць балы за розныя парушэнні і, наадварот, выстаўлялі па максімуму, калі бачылі выкананую работу ў прамым сэнсе без сучка, без задзіранкі. Таксама каманды паказвалі сваё майстэрства у камбінаваным рэзе, дакладнай распілоўцы, абрэзцы сучча і замене ланцуга ў бензапіле. Моладзі было ў каго павучыцца. Соревнования молодецкого лесхоза среди вальщиков леса – это своеобразный отбор лучших представителей, которые будут участвовать в соревнованиях «Лесоруб-2021» от команды молодецкого лесхоза на соревнованиях Минского ГПЛХО. Это и профессиональный рост, так скажем, каждого вальщика в отдельности, потому что оценивается его умение положить точно дерево, параметры спиливания при этом соблюдать. На вынікі спаборніцтваў яго вялікасць выпадак паўплываць калі мог, то не ўрашаючай меры. Іншая справа, што лідарства прыходзіцца штогод адстойваць у вельмі няпростай барацьбе, бо фанаты сваёй справы ёсць у кожным калектыве. У выніку абсалютным чэмпіёнам стаў ляснік з Лебедзева Андрэй Жаўняровіч. Камандную перамогу лебедзеўскага лясніцтва таксама ў чарговы раз ні ў кога аспрэчваць не атрымалася. Цяпер пераможцы рыхтуюцца да абласнога конкурсу лесарубаў, які адбудзецца напрыканцы ліпеня ў Кропскім раёне. Там прадугледжана намінацыя і для юніёраў да 24 год. Усё ж такі і майстрам некалі патрэбна рыхтаваць пераемнікаў. Алла Маркелова, Сцяпан Марченко, МКТБ. У суботу і нядзелю ў Беларусі патанулі больш за 20 чалавек. Каля 70% выпадкаў гібелі адбылося ў стане алкагольнага ап'янення, а таксама закупання ў непрыстасаваных для гэтага месцах. У гэтыя дні ля вадаёмаў дзяжураць выратавальнікі, супрацоўнікі міліцыі і дзяржаўнай інспекцыі па маламерных судах. Праводзіцца тлумачальная работа. Парушальнікі парадку атрымліваюць папярэджанні і прыцягваюцца да адміністрацыйнай адказнасці. Выратавальнікі ў чарговы раз нагадваюць, што купацца дазволена толькі ў вызначаных для гэтага месцах і толькі ў цвярозым стане. Неабходны пастаянны кантроль за дзецьмі, ні ў якім разе нельга дапускаць, каб яны знаходзіліся ў вадзе адны, нават там, дзе не глыбока. Плошча баршчэўніка Сасноўскага ў Беларусі скарацілася ў параўнанні з мінулым годам. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Баршчэўнік Сасноўскага расце ва ўсіх рэгіёнах краіны. Больш за ўсё яго ў Віцебскай вобласці, на другім месцы Мінская. Усяго ў сталічнай вобласці зарэгістравана 690 гектараў баршчэўніка. З іх 54% прыходзяцца на сельскагаспадарчыя землі. 80% ад агульнай плошчы, якую займае баршчэўнік у рэгіёне, прыпадае на долю Лагойскага, Мінскага, Валожынскага і Вілейскага раёнаў. Сістэмная барацьба з гэтай раслінай вядзецца ў асноўным хімічным спосабам. У пералік небяспечных інвазіўных відаў плануецца ўключыць таксама амброзію палынова-ліставую. Гэта агрэсіўная расліна ўжо зафіксавана ў асобных раёнах на поўдні краіны. На неба за зоркамі. Кінастудыя «Беларусьфільм» упершыню выпусціла паўнаметражны анімацыйны мюзікл. Прэм'ера мультфільма «Зоркі сёмага неба» адбылася ў Маладзечні.
Сюжет картины захапляльны. На некалі шчаслівай планеце здарылася бяда. Людзі перасталі бачыць зоркі і зрабіліся эгоістычнымі і жорсткімі. Толькі дзеці не пакідаюць надзею змяніць свет да лепшага. Хлопчык Саша і яго адважныя сябры, кот і лялька адпраўляюцца да 7-га неба, але на шляху іх чакаюць небяспечныя ворагі. Гультайства, лянота, баязлівасць і іншае. Фільм зняты па аднайменнай казцы Геннадзя Давыдзькі. На прэм'еру са сталіцы прыехала рэжысёр, аўтар сцэнарыя тэкстаў мюзікла Алена Турова. Фильм готовился очень долго. Он готовился, почти 5 лет. 4 с большим хвостиком. И, наконец-то, мы рады его представить. Дело в том, что вот такой формат анимационный мюзикл, полнометражный тем более, я думаю, что он сейчас на данный момент является эксклюзивом. Он даже эксклюзив не только в нашей Беларуси, но, я думаю, вы вряд ли сейчас вспомните что-то аналогичное в России. Когда-то в моем детстве были фильмы, на которых мы росли. Это «Бременские музыканты», там «Голубой щенок», «Летучий корабль». Но они не были полного метра. Они были просто музыкальные, всеми любимые, и мы эти песни из этих фильмов долго-долго еще знали наизусть и пели. Можно сказать, по какой-то вот этой любви своей к этому жанру, мы склонились сейчас опять дать этому жанру новое направление. За 73 хвіліны, а менавіта столькі доўжыцца карціна, гучыць 45 песен. Гэта вершы Алены Туровай, пакладзеныя на музыку кампазітара Леаніда Шырана. Варта адзначыць, што 2021 год юбілейны для студыі анімацыйных фільмаў. Ёй спаўняецца 50 гадоў. Зялёныя святы. У нядзелю праваслаўныя хрысціяне сустракалі Святую Троіцу, а сёння ў храмах адбываюцца урачыстыя богаслужэнні, якія носяць назву Дня Святога Духа. Згодна біблейскай гісторыі, менавіта на Пяцідзесятніцу пасля ўваскрэсення Хрыстова сышоў на апосталу Святы Дух у выглядзе вогненных языкоў. І з гэтага часу ў свеце стала распаўсюджвацца хрысціянская вера і пачала сваё існаванне царква Хрыстова. Перад адыходам на неба Ісус паабяцаў сваім вучням, што пашле ім суцяшальніка Святога Духа, каб закончыць справу выратавання людзей, што адбылося на 50-й дзень пасля Пасхі. Прибудем ли мы в духе истины, это зависит, конечно, от нас. Помним, как мы на божественной литургии говорим: едиными устами и единым сердцем славить Бога. И в единстве действительно тогда Дух Святой и дает дары свои. Если же единства не будет, то и даров, возможно, мы и не увидим. И то, что обрели, можем и потерять. Поэтому, мои хорошие, дай Боже, стяжать эти дары, а если получили, делиться. Делиться обильно, и еще более получим от Бога этих даров, не скудеем. Гэты тыдзень носіць таксама назву троіцкіх святкаў, калі адмяняецца пост у сераду і пятніцу. А ў народзе лічылі, што сапраўднае гарачае лета пачынаецца менавіта з Троіцы, калі цяпло ідзе не толькі з неба, але і з-пад зямлі. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы УКонтакце, Аднакласніках, Instagram і ў тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.